Беларускі бок хацеў бы такі зрабіць кантраст. Імідж чалавека, які стварыў жалезную заслону на заходняй паўночнай мяжы. Цяпер у адносінах з Украінай усё добра. Гэтым тыднем адбылося шмат цікавых падзеяў, якія даюць падставу меркаваць, што адбываецца некія, калі не перамены, то карэкціроўка у вонкавай палітыцы афіцыйнага Менску. Некалькі тыдняў ішло на гнятанне напружанасці ў адносінах Беларусі з Украінай, і раптам Лукашенко прыязджае ў вайсковую частку Лунінец і дае адбой, маўляў, усё, цяпер у адносінах з Украінай усё добра, трэба дамаўляцца, і ўвогуле украінцы не чужыя нам людзі. Сейчас у нас осложнений никаких нет с украинцами, и я надеюсь, что и не будет. Мы не хотели этого обострения, оно нам абсолютно не нужно. Гэта трохі дзіўнавата. Такое міралюбства прагучала з вуснаў Александра Лукашэнкі, але тым не менш усе на гэта звярнулі ўвагу. Потым была заява новага міністра замежных спраў Максіма Рыжанкова, які прапанаваў Польшчы пачаць дыялог. Праўда, гэты дыялог невядома па якіх пытаннях, бо беларускі бок не адказвае на тыя прапановы ці патрабаванні, якія вылучае польскі бок. Нагадаю, Польша патрабуе спыніць атаку мігрантамі, патрабуе выдаць таго мігранта, які забіў польскага жаўнера, і вызваліць Анджэя Пачобута. Таму Варшава кажа, што чакае адказу ад Мінска. У адказ Менск вуснамі Рыжанкова кажа, што мяч на польскім баку. То бок попыт і прапанова з двух бакоў розныя, і таму незразумела, які парадак дня магчымага дыялогу. І я нагадаю, што ўсё гэта адбываецца на тле нечаканай амністыі, у выніку якой на волі апынулася каля 2 дзясяткаў палізняволеных. Афіцыйны Менск прыняў рашэнне аб увядзенні бязвізу для грамадзян 35 краін Еўропы. Можна гэта патлумачыць, што гэта адказ на крокі, якія зрабілі суседзі. Хачу нагадаць, што Польша прыняла рашэнне забараніць вываз з тэрыторыі Польшы на тэрыторыю Беларусі беларускімі фізічнымі асобамі шэраг тавараў. А Латвія і Літва забаранілі ўезд на сваю тэрыторыю аўтамабіляў з беларускімі нумарамі. І вот это рашэнне аб бязвізу для грамадзян краін Еўропы, гэта беларускі бок хацеў бы такі зрабіць кантраст. Маўляў, глядзіце, хто зачыняе, хто стварае жалезны занавес, а хто адчыняе дзверы для замежнікаў. Акрамя такой акцыі, якая носіць палітыка-прапагандысцкі характар, тут ёсць і эканамічныя чыннікі. Беларускія ўлады хацелі падтрымаць некія эканамічныя выгады ад пашырэння ўязнога турызму. І вось гэтае прыадкрыванне дзвярэй для еўрапейцаў адбываецца на тле таго, што беларускія ўлады абцяжарваюць выезд саміх беларусаў за межы Беларусі. Вядома, што на мяжы цяпер памежнікі вельмі скрупулёзна правяраюць і дакументы, і пашпарты, і нават тэлефоны беларусаў, якія выязджаюць за межы. Людзей, якія працуюць у дзяржаўных установах, фактычна ім забаронены выезд за мяжу без дазволу начальніка. І вось апошняя інфармацыя. Улады усяляк ствараюць бар'еры на шляху беларускіх маладзёнаў, якія хацелі б вучыцца за мяжой. Чым можна патлумачыць такія крокі, такія жэсты на адрас захаду беларускіх уладаў? Некаторыя прычыны, некаторыя чыннікі ляжаць на паверхні.
Напрыклад, вось спроба вырашэння крызісу на мяжы, яна адбываецца пад ціскам з боку Кітаю, які незадаволены тым, што тут ствараецца нейкі ступар на шляху транзіту кітайскіх тавараў у Еўропу. Затым пачынаецца выбарчая кампанія, і Лукашенко, магчыма, хацеў бы трохі памяняць свой імідж, таму што імідж чалавека, які стварыў жалезную заслону на заходняй паўночнай мяжы, гэта не вельмі добры імідж, з якім варта ісці на выбарчую кампанію. Ну і, магчыма, тут яшчэ адыгрывае ролю і новы міністр замежных спраў Максім Рыжанкоў, чалавек амбіцыйны, які хацеў бы, каб з ім былі звязаны некія працэсы размарожвання адносін з Захадам. Маўляў, новая метла меце лепш, чым старая. Але тут цікавы аспект беларуска-расійскіх адносін. Вось гэтыя дзеянні, крокі беларускага боку, асабліва на шляху размарожвання адносін з Украінай, выклікалі вельмі бурны пратэст, бурную рэакцыю з боку расійскіх патрыятычных так званых блогераў, якія назвалі дзеянні Лукашэнкі амаль што здрадай. А на тэрыторыі Беларусі пачалі з'яўляцца расійскія беспілотнікі, шахеды, вайсковыя беспілотнікі. І адзін з іх нават узарваўся тут на зямлі беларускай, і не да канца зразумела, што гэта такое. Не думаю, што Расіі спадабаюцца вось гэтыя дзеянні па ўвядзенню безвізу для краін Еўропы, бо беларуска-расійская мяжа адчыненая, яна не ахоўваецца фактычна. І нельга выключаць, што гэтыя еўрапейцы, якія прыедуць у Беларусь, могуць паехаць і ў Расію. Вось, таму тут я бачу некі патэнцыял канфліктнасці, які назапашваецца ў адносінах паміж Менскам і Масквой.